Вітаю, шаноўныя, мяне клічуць Джексон, але сёння вы можаце мяне клічаць Колін Макрэй, і гэта BeamNG Drive. Вы мяне, напэўна, запытаеце, а чаму сёння ад першай асобы? Таму што, па-першае, я нарэшце набыў стырно, а вось сёння мы гуляем на стырне. Я не ведаю, ці будзе вам чутна, што я на стырне. Гэтак жа многа пытанняў будзе да мікрафона, таму што я у вялікай адлегласці ад мікрафона буду. Гэта зараз вы мяне чуеце добра, а потым я не ведаю як. І што я сёння? Сёння ў нас незвычайная серыя. У мяне было шмат якіх ідэй да BeamNG Drive. Незвычайных, як рубрыкі некаторыя ёсць, так і звычайныя і ўжо якія рубрыкі ёсць. Але сёння я вырашыў вось так. Мы некалі правяралі, якія машыны лепш за ўсё дрыфтуюць. Сёння мы правяраем, якія з машын добра ралююць, я не ведаю, тыя, што добра наладжаны пад ралі. Это ўсё суб'ектыўна, таму што я ўсё ж такі не раліст, скажем так. Таму, давай пабачым проста, што атрымаецца. Як і з відэа па дрыфту, відэа будзе раздзелена на некалькі частак, таму што аўто шмат ралійных мадыфікацый. Я спадзяюся, што будзе мяне добра чутна і гук стырна не будзе занадта вялікі. Добра, я занадта зацягнуў, таму пагналі ўжо. Чакай, так, зараз чакайце. Ага, добра, у мяне мікрафон будзе вось на такой адлегласці. Не ведаю, будзе ён лавіць мой голас ці не. Спадзяюся, што будзе. Калі што, шчыра, я ўжо праехаў трасу, таму я трошкі ведаю, што будзе. Гэтак жа я не ведаю, ці будзеце вы чуць гукі гульні, таму што мне прыйшлося іншыя навушнікі падключыць, таму што мае звычайныя проста не дацягваюцца. Бляха. Так, яшчэ адно правіла, якое адразу ж хацеў сказаць. Так, калі што, мікрафон вось трошкі мешаецца. Калі мы разбураем аўто да запраўкі, то мы спачатку пачынаем, таму што гэта ўж занадта блізка. Вось. Чаму яшчэ ад першай асобы? Таму што, як я казаў, я не раліст. Вось трошкі разгарнула мяне. Я не раліст, таму хутчэй за ўсё я буду рухацца вельмі павольна. Або не так ужо і хутка, як хацелася бы, як жадалася бы. Але мы рухаемся. Вось, гэтак жа, як і ў дрыфце, мы будзем ставіць наступныя адзнакі. То бок, штосьці з шыну адбылося. Так. Першае, гэта хто далей даедзе, на якой машыне я даеду далей. Тут усё, тут ужо адчуваецца, што ўсё дрэнна з колам і проста вельмі цяжка кіраваць аўто. Вось. А першая адзнака это... ўсё, тут мы спыняемся, таму што немагчыма, зусім немагчыма. Я не ведаю, а што стучыць? Што не так? Другая адзнака, гэта маё адчуванне ад аўто.
гэта ўжо суб'ектыўна. Маё адчуванне ад аўто, якое мне больш за ўсіх спадабалася. Вось, адзнакі будуць ад 0 да 3, ну, усё залежыць ад колькасці аўто у серыі. Сёння у нас 4. У фінале, хутчэй за ўсё, будзе менш. Наколькі менш, пакуль не ведаю. Але там аўто, ну, больш 10 дакладна. Так, штосьці я тут з хуткасцю перабраў. І трэцяя адзнака. Трэцяя адзнака ад вас. Пішыце ў каментарах, якая машына вам больш спадабалася. Так, цішэй, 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 з хуткасцю занадта. Так, яшчэ кіруецца, добра. Так. Слухай, ну вось гэты аўтамабіль мне ўжо падабаецца. Так, цішэй, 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 цішэй. Прям ён вельмі добра кіруецца, бляха, але мы разбіліся. Мы разбіліся, таму пераключаемся на іншы аўтамабіль. Чакай. Добра. Сёння, калі што, я на аўтамаце, таму што трэба трошкі звыкнуцца. Вось гэты аўтамабіль я дакладна магу адказаць, што на клавіатуре ён мой лепшы з ралі аўтамабілей. Але як будзе за стырном, мы пабачым. Слухай, ну, ён такі прама адчуваецца, што трэба ім кіраваць. Добра. Вось мы і разбіліся. Ну добра, пакуль што мы так адчуваем аўтамабілі трошачкі. Вось гэты аўтамабіль я, шчыра кажучы, не люблю. Бо задні прывад гэта ў нас а-ля тыпу лянча, але задні прывад занадта шмат моцнасці. Ёю нават на ПК, што я кажу, на клавіатуры нават вельмі цяжка кіраваць ёй. Але, мабыць, хто ведае, мабыць, за стырном... Чакай. Так. Цішэй. Вось так, адразу ж у дрэва. Так, ну давай мы трошкі ўсё ж такі спрабуем. Тут мы сутыкнуліся не так дрэнна. Так, ну тут газ у падлогу не трэба націскаць. Ох ты ж. Ну так, мы подвеску зламалі. Слухай, гэта было вельмі хутка, таму я прапаную... Дарэчы, вось, што я не адразу ж заважыў, я калі што ўжо спрабаваў BeamNG Drive, таму што, ну, трэба было наладзіць стырно для BeamNG Drive, для бімкі. Але, калі мы ламаем подвеску, глядзі, руль, як сябе паводзіць. Ну, тыпу, ён звычайна прама трымаецца, вось так. Я адпускаю, вось ён, куды хоча ўйсці. Таму што мы подвеску, хутчэй за ўсё, зламалі. Окей, добра, давай тады яшчэ раз. Мы зараз мы трошачкі адчулі паводзіны аўто. Мабыць,
Зараз будзе лепей. Мабыць, зараз будзе лепей. Хто ведае. Так, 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 так. Вось добра. Вось, я ж кажу цябе. Будзе лепей. Вось. Але галоўнае не быць занадта самаўпэўненым, бо вось я пра гэта і кажу. Вось я пра гэта і кажу. Мы перагарнуліся. Ну, аўто мы не чапаем. Паска дык паска будзе. Не будзе паска, ну не будзе. Так, штосьці я трохі так вельмі позна павярнуў. Окей, ну вось гэты мне па... Так, ну ты памятаеш правіла? Правіла ты памятаеш. Прабач, гэта зусім было дрэнна. Так. Правіла ты памятаеш, калі да запраўкі мы разбіліся, гэта не лічыцца. Так. Занадта самаўпэўнена, я скажу так, я лячу. Ох ты ж! Вось гэта было прыгожа. Было б гэта яшчэ на больш вялікай хуткасці, то, мабыць, яно бы і падышло да шарца. Ой, бляха, вось я пра гэта і кажу. Самаўпэўнена зайшоў. Занадта вялікая хуткасць была. Але мы не разбіліся зусім у шляпу. Таму ось так вось. Ну тут трэба павольна праязджаць, каб не сутыкнуцца. Так, ось тут. Чакай. Ну вось, вось так і адбываецца. О, штосьці я не тое націснуў. Націснуў. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Ну, трошки так непрыгожа выйшла. Але галоўнае, што мы жывыя зараз. Вось. Хуткасць у гэтай машыны прама вось я за гэта і кажу, што не адчуваеш вось гэтай хуткасці у гэтым павароце. Ну, вось сюды мы, каб не мяшаць, зайдём. Так, і наступнае аўто. Слухай, мне здаецца, мабыць, яшчэ раз прыйдзецца праязджаць. Таму так, тут трэба больш працаваць з тормазам і газам, бо гэтае аўто такое прама ну, яно прама злое, скажем так. Так, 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 цішэй, цішэй. Добра, добра, мы так лёгка сутыкнуліся. Лёгка. Цішэй, цішэй. Галоўнае не перабраць з газам.
Так. Слухай. Ах, гэта было б прыгожа, калі б там не было б дрэва. Што, яшчэ раз спрабуем, таму што хутка занадта, занадта хутка. А вось. Тым больш там траса вялікая. Дык вось, што я цябе зараз павінен сказаць. Націскай падабайку, калі ласка. Падпісвайся на канал, калі гэтага яшчэ не зрабіў. Вось. Асабліва, калі цябе падабаецца BeamNG, таму што BeamNG на канале зашмат, прама зашмат. Так, цішэй. Злавілі, добра. Так. У гэты раз мы прайшлі тут. Так, ну і вядома, пішы каментар. Гэта вельмі дапаможа каналу, так? Так? Не так, не злавіў я так, я трошечки мышу адыдвіну, таму што яна рэагуе на ўсё гэта. Так, давай кудысь-небудзь ад'едзем, каб вось так. Так, не чакай, не ў той бок. Вось так. Окей, наступная. Моя ўжо улюбёная машына Урале. Але мы яшчэ не спрабавалі іншае аўто. Но я так адчуваю, яна быццам на пярэднім прывадзе. Што цікава, мне не вельмі падабаюцца машыны на пярэднім прывадзе ў бімке на клавіатуре. А вось тут яна прямо адчуваецца вельмі добра. Ёй вось Урале вельмі лёгка кіраваць. Трошачкі ручніка, але не таго, чым рукі іншага. Так, ну трошки так занадта акуратна. Ух ты ж, а вось тут штосьці я. Так. Не ўпісаліся. Давай назад трошки і наперад. Так. Не бачна ні халеры. Слухай, ну мы ўжо... Ці мы тут былі ўжо? Не памятаю. Так. Ну, калі я знаёміўся з трасай, то я тут, вядома, быў. Але на ралікарах я тут яшчэ не быў. Так, газу. То мы б зараз уляцелі б. Ну, гэта прямо вельмі добрая спроба. Прямо ручнік дапамог. Я яшчэ, бляха, у нейкія моманты адной рукой кірую. Цішэй, не, мы тут ужо сутыкнуліся. Ну добра, тут ужо такі прямо добрае сутыкненне. Тым больш мы доўга тут ехалі, я думаю, ні на адной іншай машыне мы так не праедзем.
Я думаю, гэта апошняя фінальная спроба. Бо ўжо так добра накіраваліся аўтамабілямі, таму я ўжо прыкладна разумею, як тая ці іншая машына сябе адчувае. Ось так. Так, тут занадта хуткасць вялікая. Так, ось тут трэба павольней. Ось так. Шэй. Ох, добра, мы яшчэ едзем. Слухай, на гэтым аўто добра так праехалі. Не злавіў, але мы яшчэ можам ехаць. Усё яшчэ можам ехаць, таму працягваем рух. Подвеску неяк усё добра. А вось тут мы з хуткасцю... Слухай, ну все добра. Мы не, вось зараз не ўсё добра. Шчыра не ўсё добра, таму што я адчуў гэтыя праблемы з падвескай. Мяне прямо цягнула налева. Ну добра, давай зараз вось на гэтым аўто. Спрабуем. Цішэй. Тут трэба прямо працаваць. Добра так. Вось ведаеш што? Так. Гэта было... Ну давай яшчэ раз, таму што гэта было занадта блізка да заправкі. Прямо такі недалёка ад заправкі мы ад'ехалі. Давай яшчэ раз. Тым больш я толькі хацеў сказаць, што мне здаецца, што я пачаў разумець гэтую машыну, як мы адразу ж урэзаліся. Вось. Слухай, ну так. Просто тут трэба яшчэ менш газам карыстацца. Вось так, слухай. Вось я што і хацеў сказаць, калі мы урэзаліся. Што я, мабыць, зараз штосьці такое, ну, страннае скажу, але мне гэтае аўто падабаецца больш, чым вось гэты, які тут зараз захрас. Так, таму што яно цяжкае, але я прямо адчуваю, якое яно патэнцыяльна добрае. Калі правільна карыстацца, цішэй, правільна карыстацца газам і тормазам, то гэтае аўто прямо... Тут трэба было газа дадаць, але ўжо позна было. Вось. Так. Тут ты. Вось так. Слухай, ну што, вынікі давай. Вынікі. Першае, значыць, так, давай сюды мікрафон. Значыць, апошняе место.
давай паглядзім на пашкоджанні, таму што ну гэта ж BeamNG Drive, трэба паглядзець на пашкоджанні. Ну добра так. Добра так. Сутыкнуліся з дрэвам. А апошняе месца. Па адлегласці, па дыстанцыі і па маім адчуванням. Вось гэтае аўто. Але гэта, ну, такое, скажам так, то бок аўто прыкольнае, вельмі цікавае, але калі я зразумеў лянчу, вось гэта стала на апошнім месцы. Вось, а потым у нас ідзе... Не гэта... А, вось чаму у нас былі праблемы. А, чакайце, не, гэта не на гэтым. А, не на гэтым. Так вось. Трэцяе месца, якое атрымлівае у нас і па дыстанцыі, і па маім адчуванням, па 1 балу, то бок у яго зараз 2 балы, гэта вось гэтая лянча. Ну, я думаю, гэта лянча, таму што, ну, яе такой акрас вельмі... Фарба такая вельмі падобная на лянчу, мне здаецца. Яна ў нас атрымлівае 3-е месца. Гэта 1 бал, то бок 2 бала ўсяго. Але гэта можна не падлічваць, таму што вось тут у нас будуць больш пытанні. А чакай, а хто далей прайшоў? Вось гэты ці... Чакай. Вось гэты ці гэты? Так, давай мы паглядзім, таму што я штосьці не памятаю. Ну, мне здаецца, што вось гэту... Так. Тады. Другое месца. 2,2 балы. Зноў ж такі, адчуванне. Ну, яна вельмі прыкольная, але мне спадабалася ўсё ж такі больш наступная машына. Яна вельмі прыкольная, яна хуткая, але для стырна, на маё адчуванне, лепей падыходзіць зноў ж такі наступная машына, якая будзе пасля гэтай. А яна ў нас па дыстанцыі атрымлівае 2-е месца, гэта ў нас 2 балы, і па адчуванню гэтак жа атрымлівае 2-е месца, яшчэ 2 балы, гэта 4 балы. Вось. І наступнае, самае першае месца, якое магло быць, па адчуванням вельмі добрае для стырна, на маё адчуванне. Яна вельмі добрая для стырна, яна вельмі добра кіруецца. У яе вельмі добрая, дарэчы, падвеска. Вот, і вось я калі на ёй ехаў, я амаль што не адчуваў ніякіх скачак вось гэтых. То бок я ехаў, і ўсё было добра. На іншых аўто былі такія праблемы. Таму першае месца па дыстанцыі гэта 3 балы, і першае месца па адчуванню гэта гэтак жа 3 балы. У выніку... Ой, як жа шумна. Чакай, зараз мы... У выніку... Прабач, ты мяне хутчэй за ўсё не чуў. У выніку выйшла, што вось гэтае аўто, вось гэтая машына ў нас атрымлівае 6 балаў, наступная пасля яе 4 балы, але у цябе, як у гледача, ёсць яшчэ шанец зрабіць нейкую машыну пераможцам. Таму што, я нагадаю, але у кожнай часткі толькі адзін пераможец, які пройдзе да фіналу. Вось. Таму у цябе ўсё яшчэ ёсць магчымасць
зрабіць пераможцам кагосьці іншага. Галасуй у каментарах, пішы свае думкі на гэты конт. Якая машына цябе спадабалася больш усяго? Давай адзначым так, каб ты увогуле разумеў, за каго як галасаваць. Давай вось так. То бок можаш неяк напісаць, каб я зразумеў. Тыпу жук, што гэта у нас Бьюік, я так думаю, штосьці на Бьюік падобна. Пяжо хай будзе, ну і лянча. Вось, можаш так напісаць. То бок, як табе зручней, так і пішы. Зацягнуў я ўсё занадта доўга. Таму дзякуй цябе за прагляд. Ну, усім удачы, усім пакуль-пакуль.